Мяне клічуць Марына Штрахава. Тут і зараз я прадстаўляю Лятучы універсітэт. І паспрабую за гэтыя 2 гадзіны пазнаёміць вас і самой крыху больш з Лятучым універсітэтам. Я, магчыма, паспрабую іншы мікрафон. Можа быць, мяне так будзе добра чуваць? На апошніх шэрагах. Вы хотите, как праз 2 гадзіны я ўжо маўчала, да? Окей. Я зразумела. Я прадстаўляю тут Лятучы універсітэт, паспрабую разам з вамі за гэтыя 2 гадзіны разабрацца, што гэта такое, і насамрэч сапраўды і для сябе крыху больш зразумець. Таму што ў Лятучым універсітэце я не так давно, я пакрыху пачынаю больш знаёміцца з гэтымі людзьмі, з гэтай атмасферай, з гэтай абстаноўкай. Але насамрэч я ведаю, магчыма, не значна больш, чым частка з вас. Поэтому сёння мы пройдземся па пэўным сферам, у якіх успрымаецца Лятучы універсітэт, як ён характарызуецца, і паспрабуем разам разабрацца, што гэта такое, як в гэтым можна жыць, як в гэтым можна вучыцца, ці вучацца тут, ці тут займаюцца, можа быць, чымсьці іншым. Дзякуй. Так лепш? Лепш? Добра. Мы будзем размаўляць сёння з рознымі людзьмі, якія хтосьці больш, хтосьці менш працуе, жыве, лятае, вучыцца ў Лятучым універсітэце. Яны будуць распавядаць пра свой досвед. Я, шчыра кажучы, нават не ведаю, што дакладна будуць казаць усе гэтыя людзі. Я ведаю толькі тэму, на якую я буду прапаноўваць ім крыху паразмаўляць, падзяліцца з вамі сваім досведам. Вось. Пасля кожнага выступлення можна будзе задаваць па два пытанні. Я буду ўсіх жорстка абмяжоўваць гэтай лічбай, каб мы ўсё ж такі адсюль сёння вечарам сышлі, а не засталіся тут ночыць. Першае, якія думкі ўзнікаюць пра Лятучы універсітэт, гэта тое, што звязана наогул з яго з'яўленнем. Адкуль узялась гэтая установа, ініцыятыва, рух, што гэта такое, чаму ён узяўся, хто быў заснавальнікам усяго гэтага? Хтосьці гэтыя адказы ведае, хтосьці не. Але калісьці два чалавекі напісалі кнігу пра універсітэт і мне сказалі, што з гэтага ўсё і пачалося. Поэтому для таго, каб паразмаўляць пра ідэю універсітэта і пра тое, як з'явіўся Лятучы на беларускай прасторы, я б хацела запрасіць Уладзіміра Мацкевіча і Паўла Баркоўскага. Калі ласка. Ці ёсць дзе-небудзь госці? Ёсць? Мы ўжо прызвычаіліся тут на мерапрыемстве сказаць без мікрафона. Но Павел не выступаў, то можа, патрымае мікрафон. Давайце, Уладзімір, пачынайце. Можа, мы паразмаўляем лепш пачынаць, ведаеш. Кожная гісторыя, расказаная, нясе на сабе адбітак асобы расказчыка. Таму можна сказаць і так, што кожная гісторыя — гэта жыццё. Праўда, з той ці іншай доляй праўды і з мараллю, якая там прымоўваецца. Так што распавядаць чарговы раз пра гісторыю Лятучага універсітэта, а яна з пункту вельмі захапляе. Пачалася, конечно, не з нашай з табой кніжкі, праўда, эта кніжка пачалася з пачатку і была пэўным этапам на шляху да універсітэта. А з Паўлам мы пазнаёміліся значна раней. Я так лічу, што ён ходзіць па маіх слядах. Ну, праўда. Аднойчы ён толькі вярнуўся, здаецца, з там нейкага замежжа, дзе там вывучаў сапраўдную Уладзімір Уладзіміравіч, прабачце, тут жанчына на нашым радзе. Не чуваць? Такі мікрафон. Аднойчы я патрапіў на семінар да Паўла Баркоўскага, які яшчэ толькі вярнуўся там пасля свайго навучання дзесьці ў Еўропе, бо мяне зацікавілі тэзы, якія ён там прагаварыў, і я ў іх убачыў свае разважанні. Мяне это вельмі здзівіла, адкуль такія людзі бяруцца. І я адразу ж зразумеў, што гэта не спісана, ніяк не натхняўся тым, што я рабіў. Таму мне было вельмі цікава, якім чынам людзі прыходзяць да тых жа самых высноваў. Ну а потым, калі мы абмяркоўвалі універсітэт, ну, да, мы на штосьці глядзелі вельмі падобным чынам, пра штосьці вельмі горача спрачаліся, ну а ў выніку атрымалася тое, што атрымалася. Ну, гэта такая вось адна з версій, як мы пазнаёміліся, што адбылося. Мікрафон абавязкова. Ну, для мяне гэта ўжо чацвёртая лекцыя, таму прабачце. Насамрэч, я не адмаўляюся, што з Владимиром мы знаёмы ўжо вельмі доўга, і сапраўды наше знаёмства пачалося не з моманту заснавання лятучага універсітэта як праекту. Ўжо нават цікава і дзіўна, што даводзіцца пра лятучы размаўляць як пра нейкі такі праект з гісторыі, дзе ўжо паўстаюць розныя міфы пра тое, як ён пачынаўся, ці то з кніжкі, ці то з чагось-небудзь іншага. Для мяне летучы пачаўся ў свой час з такого вельмі цікавага мерапрыемства, з арганізацыйнай дзейнаснай гульні, якая адбывалася ў Нямеччыне, у горадзе Гётынгене, дзе ўпершыню гэтае пытанне універсітэт паўстала як пытанне не проста тэарэтычнае, што не кепска было б мець свой універсітэт, а пытанне ўзнялася як пытанне збольшага нават практычнае. А як зрабіць універсітэт сёння на Беларусі? Прычым не проста як альтэрнатыву БДУ ці ЕГУ, які існавалі на той час, як такі своеасаблівы флагман, да? А вось, як зрабіць універсітэт, пры тым, што мы цудоўна усведамляем, следам за тым жа Рыбнінсам, што універсітэт сёння ў крызісе, універсітэт сёння ў руінах, і чым тады павінен быць універсітэт сёння? Ну вось, разважаючы над гэтымі пытаннямі, мы павяліся тады на вельмі вялікую авантуру, на тое, каб рабіць гэты праект, які мы тады разглядалі вельмі амбітным, ледзьве не спробай нешта давесці не толькі тут сабе, але і нават у рэгіянальным ці нават на сусветным маштабе, што магчымы нейкі новы універсітэт. Універсітэт, які будзе збіраць лепшыя розумы Беларусі, які будзе збіраць лепшыя ідэі, лепшыя праекты ў Беларусі, які будзе рабіць нешта такое, што звычайна не робіцца ў іншых кшталту універсітэтах, якімі мы маем тут, якіх маем больш за 50, здаецца, штук. І гэта мусіў быць нейкі такі вельмі яскравы амбітны праект, які мы тады задумвалі, і пра які вось зрэшты была пасля выдадзеная наша сумесная кніжка, напісаная з розных пазіцый і з розным нашым досведам, з розным бэкграундам, тое, што нас спалучала гэтая вось супольная гульня. Далей ўжо пачало разгортвацца, як яно разгортваецца. І тут ўжо хутчэй трэба пытаць не нас, а тых, хто збольшага цягне на сабе адказнасць за універсітэт, як за праект у руху, у палёце. Ну, як мне зараз падаецца. Ну, я не складаю адказнасці за гэта, бо для мяне універсітэт заўсёды быў месцам, дзе я магу стаць чалавекам. Ведаеце, як Пушкін калісьці пісаў, «Отечество нам царское село». Я быў гэтым месцам, быў там ліцэй, я, прагнучы заўсёды свабоды, чалавечай годнасці, творчай працы у мысленні, перабіраючы самыя розныя інстытуцыі, самыя розныя супольнасці, якія мне вядомыя ў гэтым свеце, спыніўся на тым, гэта досыць даўно, яшчэ калі навучаўся ў Ленінградскім універсітэце, што такім месцам, адзіным месцам маёй самарэалізацыі, майго самавызначэння можа быць толькі універсітэт. І калі я гэта зразумеў, мне адразу перастаў падабацца Ленінградскі універсітэт. Я на трэцім курсе хацеў кінуць гэтае навучанне, всю гэту дурноту, каб шукаць сапраўднага універсітэту, але ж у савецкі час, у 70-е гады застоя, это было вельмі цяжка. Ну і тады зразумеў, што я павінен рухацца да таго, каб калі-небудзь стварыць свой універсітэт, той асяродак, дзе я магу стацца чалавекам. Таму, нарэшце, праз 30 год моя такая мара здзейснілася. Таму гэта універсітэт для мяне. Я там могу рабіць тое, што мне падабаецца, тое, што я хачу. І я прапаную всім быць такім же, рабіць там тое, што вам патрэбна і што вы не можете не рабіць, здзяйсняючы сваю мару, сваю місію, сваё пакліканне. Вось гэта моя ідэя універсітэта. Ну, я тады таксама дадам пару словаў. Я таксама не здымаю сабе цалкам ні адказнасці за тое, што было зроблена, не спыняю ніяк сваю афіліяцыю да летучага. Гэта для мяне, відаць, адзін з самых працяглых праектаў, у якіх я прымаю удзел. Я проста магу назіраць, як змяняемся мы падчас усяго гэтага нашага руху да вось гэтага новага універсітэта, новай эксперыментальнай адукацыі. І бачу, што няхай усё ідзе не зусім так, як нам планавалася на пачатку. Можа, нават зусім не так. Няхай у нас няма, можа, такога ясна вызначанага ці канкрэтна ўжо адпрацаванага праекту, які б рухаўся ў працоўным рэжыме. Але затое я бачу, што тут ёсць пэўны нерв, пэўная пульсацыя жыцця, інтэлектуальнага жыцця. І адным з даволі яскравых праяўленняў гэтага жыцця можа быць і сённяшняе мерапрыемства як частка ўсяго гэтага тыдня беларускага мыслення. Гэта, па сутнасці, праект народжаны ў тым ліку у лятучым універсітэце. І каб яго не было, універсітэт, не было б і вось гэтай падзеі, гэтых мерапрыемстваў. І гэта толькі малая частка таго рытму, таго пульсу, які адбываецца ў лятучым. Гэта курсы, якіх нельга пачуць у іншых інстытуцыях Беларусі. Гэта вельмі цікавыя эксперыменты ў адукацыі, якія, наўрад ці яшчэ хтосьці вельмі будзе паўтараць бліжэйшыя часы. Гэта тое, што, на мой погляд, найлепшае, што адбываецца з адукацыяй, з універсітэтам тут, у Беларусі. Таму я з гэтым працягваю мець справу і толькі заклікаю іншых да гэтага спрычыніцца, калі у вас ёсць такая магчымасць і жаданне мець дачыненне да чагосьці вартага ў гэтай краіне. Марина, можна дадаць яшчэ літаральна некалькі слоў? Паколькі я мару пра універсітэт і знаходжу сябе там як чалавека, працягнуўшы гэту думку, я магу сказаць, што для інтэлектуала, напэўна, это адна з нешматлікіх магчымасцяў, можа, я адзін у Беларусі, і ад мары заўсёды трэба рухацца да здзяйснення яе, да выніку пэўнага. Я б сказаў так, што я ўжо ведаю некалькіх людзей, якія змаглі раскрыцца, і адчуць, стаць тым паўнавартасным сапраўдным чалавекам, менавіта ў летучым універсітэце. Я не буду называць усе імёны, бо баюся адказнасці за гэта, не абмяркоўваю з гэтымі людзьмі, але ж вось Тацяна Вадалажская, з майго пункту гледжання, менавіта такі чалавек, для якога прастора летучага універсітэта сталася магчымасцю здзейсніць сябе як чалавек. Дзякуй. Калі да вас няма пытанняў у зале, то можна. Скажыце, калі ласка, ёсць пытанні, удакладненні? Калі няма, то гэта таксама не страшна. Гэтыя ўсе людзі напрыканцы гэтага мерапрыемства будуць дасяжныя да размовы, так што можна іх будзе адлавіць дзе-небудзь на гэтай прасторы. А там установлен лимит на вопросы, а если кто-то другой не захочет воспользоваться своими вопросами? Нет. Калі няма пытанняў, то так, вы можете сядаць. Дзякуй вялікі. Ўжо казалі пра тое, што гэты універсітэт пачаўся з арганізацыйна-дзейнаснай гульні, якая была дзесьці на прасторах Германіі. І узнікае такое дзіўнае адчуванне, што універсітэт сур'ёзная установа, дзе людзі павінны вучыцца, даведвацца пра штосьці новае, і тут раптам нейкія гульні. Што гэтыя людзі робяць, чаму яны гуляюць, у што яны гуляюць, прыдумляюць нейкую канцэпцыю homo ludens, абсалютна незразумела і неяк не спалучаецца з ідэяй універсітэта, калі ты ўспрымаеш гэта абсалютна стандартна і асацыюеш з нейкімі дзяржаўнымі установамі, напрыклад. І каб разабрацца з гэтым, мне прапанавалі запытацца ў Андрэя Ягорава, які сядзіць і не звяртае увагі, і ў Ольгі Орышавай. Што такое homo ludens, што такое гульня ў гэтым універсітэце? Калі ласка, хто з вас будзе пачынаць? Я вам не скажу. Ну, я читал текст, такие, как не забыться, просто прочитаю. Про університет як гульню. Бо ўжо колькі гадоў мы называем наш універсітэт гульнявым, а ўсе нашы дзеянні, звязаныя з універсітэтам, мы называем гульнёй. Што і не дзіўна, бо, як недавно сказаў наш калега з беларускага калегіума Алексей Ластоўскі, што вы не пачынаеце рабіць, вы робіце тое, што вы умееце. А умееце вы дзве рэчы: семінары рабіць і гульні. Но это так трохі крыўдна, што мы толькі дзве рэчы умеем рабіць, ну, але ўсё ж такі штосьці мы умеем. Гульні — гэта тое, што мы ўсё ж такі можам добра рабіць. Але жарты жартамі, але дрейф універсітэта да гульні па форме і па змесце, хаця і не быў запланаваны, быў для нас перадвызначаны. На пачатку, конечно, ўсё гэта было дастаткова метафарычна, бо мы былі так фонтанны гэтай метафарай і захопленыя ідэі гульні ў бісер, якую Гессе у сваёй кніжцы прапановаў, дзе вось гэтая гульня была вершынай жыцця Касталіі, і нават свае вось гэтыя першыя арганізацыйна-дзейнасныя гульні мы планавалі як штогадовыя гульні, якія павінны былі падсумоўваць усё тое, што робіцца інтэлектуальна ва універсітэце, і нейкім чынам ставіць там новыя праблемы і пытанні, якія перавызначалі жыццё універсітэта на наступны год. Гэта, ну, не вельмі, я б сказаў, атрымалася ў нас, таму што гульня, яна хутчэй там перакройвала ўсё наноў кожным разам. Гэтыя планавыя гульні, яны хутчэй былі заўсёды такія гульні ва універсітэт сам па сабе, і далей вось гэтая гульня як форма і змест, яна, ну, можна сказаць, авалодала універсітэтам і намі ў гэтым універсітэце. Ну і праз некаторы час вось, ну, з падачы метадолагаў, якія этой гульнёй там давно займаюцца, мы там абмяркоўвалі анталогію гульні як новую форму мыслення і так далей. Мы прыдумалі гэтыя школы магістраў гульні, казалі, вот метадолагі будуць школы магістраў гульні, магістры людзі, гэта тое, што мы бачым на выхадзе з універсітэта, на што астатнія нашы калегі па універсітэту сказалі, вы што там, вы там магістры людзі, мы таксама хацім магістры людзі. Ну і ўсе сталі магістры людзі, і так універсітэт як бы пераўтварыўся ў такой набор школ магістраў гульні, дзе кожная з гэтых школ выпускае, ну, што яна выпускае, не вельмі зразумела. Але вось, ну, вот это авалоданне гульнёй там нас, гульня, апанаваўшы універсітэт, і ўсё тое, што мы робім, гэта вот той стан, у якім мы знаходзімся зараз. І я разгарну тры перспектывы, з якіх універсітэт універсітэт раскрываецца як гульня, хаця можа іх, конечно, быць і болей. І вот першае, гэта непэўнасць, з якой мы сутыкаемся. Само паўставанне і будаўніцтва універсітэта гэта пэўны такі скок у невядомае. І мы не ведаем, які мусіць быць універсітэт. Ну, і вось гэта і Мацкевіч там кажа, і Павел Баркоўскі. І гэта не значыць, што мы не ведаем нічога увогуле пра універсітэт. Якраз мы шмат што ведаем, там, рэйтынг чыталі, ведаем, што універсітэт у крызісе, што сучасная адукацыя і форма гэтай сучаснай адукацыі, ну, неведама, якой павінна быць, але не такой, як яна ёсць зараз. Але калі ідзе працэс паўставання універсітэта, мы не ведаем, які канчатковы вынік будзе дасягнуты. І ён творыцца, гэты вынік, у самім працэсе. Тое самае і ў гульні. Мы не ведаем канчатковага выніку гульні да таго, як гэтая гульня скончыцца. Гульня не мае перадвызначанага выніку, і гэтым цікава. Адна і тая самая партыя, адзін і той самы гульнявы расклад можа быць згульны ў безлічы варыянтаў. Гульня ў гэтым сэнсе мае шмат агульнага з мысленнем, яшчэ адным аб'ектам нашага штодзённага клопату. Мысленне — гэта невядомы шлях у невядомым кірунку да невядомых вынікаў. Можна ўскочыць у мысленне, але дзе яно цябе выкіне, сказаць, у прынцыпе, немагчыма. Гульня дазваляе схапіць і ўтрымаць вось гэтую непэўнасць. Але зноў-такі, я не ведаю, калі і дзе гэта скончыцца і якім будзе, у прынцыпе, універсітэт заўтра. Па-другое, універсітэт, як гульня, гэта пэўная прастора стасункаў. Гульня мае пэўны прастор. Вот тут мы гуляем, а тут мы не гуляем. Тут мы займаемся чымсьці іншым. Універсітэт — гэта такая вось агароджаная прастора, дзе ёсць нейкія іншыя правілы. Але вось якія гэтыя правілы? І гэтыя правілы, гэта такія правілы, якія усталёўваюцца самімі жыхарамі гэтай прасторы, самімі насельнікамі універсітэта. Як правілы, узаемаадносінах паміж сабой, што дазволенае, што не дазволенае, вызначаецца намі самімі тут. І вось я прыгадаю апісанне дзіцячай гульні, якое даваў Георгій Петрович Травіцкі у сваіх даследаваннях, дзе гульня разглядалася ў такіх двух прасторах, або двух планах. І першы план — гэта такі звычайны знаёмы нам план гульні, дзе ёсць пэўныя ролі, функцыі, там, сюжэт гульні, дзе хтосьці выступае доктарам, тут, пацыентам, хтосьці дачка, хтосьці маці, і вось дзеці гуляюць у гэтай ролі, разгульваючы нейкі сюжэт гульні, але ёсць і другі план гэтай гульні. Гэта план такіх маральных стасункаў і ўзаемаадносінаў паміж гульцамі, дзе яны вызначаюць, хто галоўны, а хто не, хто галоўны герой гэтай п'есы, хто другасны, які правілы дазволеныя ў гэтай гульні, ці можна іх парушаць, якая санкцыя за іх парушэнне. І вось у гэтых дачыненнях паміж імі узнікае прастора вось гэтых стасункаў паміж імі, і дзеці, у прынцыпе, засвойваюць вось гэтыя стасункі, пераносяць іх далей потым на сябе ў свет, такім чынам ствараючы той свет, як яны навучыліся ў гульні. І універсітэт, ён таксама ў пэўным сэнсе выконвае вось гэтую функцыю, выпускаючы пэўнае пакаленне, і вось Владимир Мацкевич заўжды падкрэслівае той факт, што універсітэт, адзінкай працы універсітэта з'яўляецца пакаленне. Это пакаленне людзей, якія выйшлі з універсітэта. Пакаленне людзей з арганізацыяй пэўных стасункаў паміж імі, якія яны разгулялі паміж сабой, жывучы ў гэтым універсітэце. Людзі, якія вынеслі з сабой з універсітэту як пакаленне нейкае адно пытанне, адну праблему на ўсіх агульную, якія яны вырашаюць. І праз гэта яны, у прынцыпе, змяняюць сацыяльны свет. Універсітэт творыць новы сацыяльны свет. Мы жывем у тым свеце, які стварылі нашыя папярэднія пакаленні універсітэта. Ну і трэцяе, это антропалагічная перспектыва, як бы бачыцца і гульня, і універсітэт, пра гэта лепш у Вадалазкай, конечно, пытаць. Але вось гульня — гэта прастора, дзе адбываецца развіццё, і я не ведаю, чаму гэтае развіццё адбываецца, але там у гульні і ва універсітэце шмат што развіваецца. Ідэі развіваюцца, веды развіваюцца, гэтыя стасункі паміж людзьмі развіваюцца, але развіваецца там ва універсітэце і сам чалавек. Сам чалавек, і гэта такое вось развіццё, у прынцыпе, так, Такое, якое не можа быць навязана, незмушанае развіццё чалавека. Бо гульня гэта свабода, і ніхто не можа быць прымушаны гуляць. Гульнёвыя адносіны гэта такія адносіны, якія ўзнікаюць паміж гульцом і самой гульнёй, куды трэцяму боку, у прынцыпе, цяжка альбо немагчыма ўставіцца. Можна альбо ўключыцца ў гульню, альбо не ўключыцца ў гульню. Гуляе той, хто хоча, той, хто хоча, не гуляе. І вось лятучы універсітэт гэта такая ж прастора, ніхто не можа вымусіць пайсці туды, і ніхто не вас там не будзе вучыць чамусьці там у гэтым універсітэце. Можна самому ўключыцца ў гэтую прастору, пажыць там. І вот я не ведаю, што будзе з вами там у прасторы, можна паспрабаваць пагуляць там. Ну і вот, сканчаючы апошняе, ведаеце, мы гуляем, мы ствараем вельмі класныя, складаныя гульні. То есть одной из характеристик складанасці гэтай гульні, якую мы ствараем, мы самі не ведаем гэтага выніку, і нават тых правілаў до конца гэтай гульні, у якую мы гуляем. І там можна прайграць. У гэтай гульні для творцаў складанай гульні магчымасць пройгрышу яна ёсць, а ў складаных гульнях яна дастаткова высокая. І прайграць можна, прайграць гэта балюча. І ўсе, і мы, якія творам гэтую гульню, і вы, калі туды падключаеце, мы роўныя ў гэтай творчасці і магчымасці як выйграць, так і прайграць у гэтай гульні. Ну, карацей, гэта небяспечна, таму не хадзіце. Ну, Павел сказал, что для него это четвертая лекция, а у него на одну очку больше, у меня только третья. Две предыдущие были по психоанализу. Я хочу начать с того, с чего для меня начался летучий университет, с книги Павла Барковского и Владимира Мацкевича, которая упоминалась. Я, в общем-то, скорее под влиянием первой части этой книги, написанной Мацкевичем, прочитав про университет, я поняла, что это то место, где мне хотелось бы умереть. Жить и умереть. Да, тем более, что университет в этой версии предусматривает кладбище, собственно. Вот. Потому что, конечно, как человек, работающий в государственном университете, я понимаю, что это во многом пародия, профанация, да, это повседневность такого очень специфического рода. Потому что это даже не повседневность, такая подчиненная логике цели рациональности, где есть там цель, да, и мы должны высчитывать средства, это скорее такая кафкианская логика, когда мы должны участвовать в каких-то непонятных таких вот ритуалах, во многом навязанных государством, подчиняться огромному количеству правил, да, чтобы просто как-то самосохраниться. Вот, такая, как Татьяна Водолажская сказала в интервью, что в Беларуси выживают главным образом, да, то есть воспроизводство каких-то оптимизированных форм. Вот. И в таком месте действительно очень трудно почувствовать себя человеком, как сказал Мацкевич, я бы сказала, нужно изыскивать какие-то дополнительные возможности, чтобы почувствовать себя живым или живой. Вот. И, наверное, я имею отношение к летучему университету, потому что это то место, где можно почувствовать себя живым. Да? Для меня это скорее такое вот утопическое пространство, да? При том, что в цели университета зашито как бы преобразование белорусской реальности, той самой повседневности, в которой мы живем, хотя и не хотя, да, при этом это место замечательно вываливается, да, из официальной этой белорусской реальности, вот, и для себя это определяю именно как место утопии. Почему? Да, почему? Потому что, наверное, здесь действительно в каких-то формах присутствует игра. Да? То есть, прежде всего, мы привыкли к институциональной инерции, да, что какая-то инициатива обрастает правилами, нормами, теми же ритуалами, и постепенно вот эта вот машинерия институциональная, она выхолащивает содержание, то есть постепенно утрачивается то, ради чего предпринимались усилия этой институциализации, закрепления в каких-то определенных правилах. Здесь формы изобретаются действительно каждый раз заново. То есть, вот, как бы Андрей Сарнацкий, хорошо или плохо, но это так. Они изобретаются там, на проектных сессиях, на университетском семинаре. То есть действительно ощущение, что в летучем, несомненно, что-то происходит. Вот есть какое-то такое биение, пульсация. Вот. И вначале я говорила о повседневности, которая в основном двух модусах нам дана, к сожалению, да? Это вот эта цель-рациональность и участие в бессмысленных ритуалах. А игра – это что-то, ну что ли, потустороннее этому, да? Игра избыточна, игра не подчинена логике цели, игра не подчинена воспроизведению ритуала. Игра подчинена логике вовлеченности, это некая роскошь. Да? То есть в этом есть какая-то прекрасная бесполезность на самом деле. Поэтому, ну, действительно, для меня это своего рода роскошь, возможность как-то присутствовать в таком утопическом пространстве, вываливающемся, вписывающемся в белорусскую реальность. И, ну, что бы я хотела добавить? Конечно, игра в данном случае не означает какой-то вот такой беззаботности и необязательности. Я бы определила это как принципиально иной уровень свободы, да, там, где ты чувствуешь себя живой, но и одновременно это принципиально иной уровень ответственности. Вот, то есть это... И второй момент, нельзя играть в одиночку. То есть обязательно маячит фигура другого, удобного или неудобного, с которым нужно играть в пас. То есть игра вот, в рамках летучего университета – это по определению некое коллективное мероприятие. Вот. И чем бы мне хотелось закончить, вот я говорила о том, что такая дух демократии, да, формы организации жизни, они устанавливаются, переустанавливаются, но, как известно, демократия – это самая неэффективная форма там, организации деятельности. Да. Демократия – это такое царство софистов. Да. И, скажем, в лучшие времена греческой демократии нужен был сильный лидер, например, Перикл, да, чтобы, например, удерживать греков от войны, чтобы они чем-нибудь таким конструктивным занимались. И, конечно, мне кажется, чтобы это дело бы давно развалилось и накрылось медным тазом, если бы не Татьяна Водолажская, вот, которой наш большой респект и уважение. Что? Ну, ладно, я надеюсь, я думаю, вам это не грозит. Вот. Ну вот, собственно, то, что я хотела сказать. Дякую. Ёсць нейкія пытанні да таго, што такое гульня? Як усё гэта ўсё ж такі звязана з універсітэтам? Ці ўсім усё стала вельмі зразумела? Да. Не, так яны ж не на чалавека, яны на выступоўцу. Можна смело тратить. Не на меня? Нет. А так не можно я скажу? Да, калі ласка. Пробачте. Нет, калі ласка. Да, калі ласка. Зараз вы будете долго спрачаться. В общем, есть два направления, в котором рассматривается игра. Есть игрок, кажется, его зовут, люди, которые играют в игры, которые играют люди, это одна половина. И я не знаю, может, вы знаете про Вадима Денисова, который тоже ведет игровые тренинги. О, да, он ведет игровые тренинги для того, чтобы называется его работа «Самоосвобождающаяся игра». Он с помощью... Я походу буду вам рассказывать, я хотела спросить, почему вы относитесь к Эрику Берну и Джону. Я больше чем упэўнена, што ні да таго, ні да іншага. Вы, конечно, можете со мной паспрачацца, но мне падаецца, што ни то, ни другое маё ўнутранае адчуванне. Ну, натуральна, ні да таго, ні да іншага. Вось, ну, калі казаць пра толькі адну плынь ва універсітэце, якая ёсць, гэта та плынь, да якой там я належу, гэта сістэмна-мыслядзейнасная метадалогія, і вось там выпрацаваны спецыфічны тып гульняў, які называюцца арганізацыйна-дзейнасныя гульні. Мы гуляем у гэтыя гульні, але не толькі. Зараз проста пэўна адштурхоўваючыся ад гэтага, як ад пэўнай формы, дзе існуе жывое дызайн мыслення, мы пераходзім да разумення гульні як пэўнай формы асяроддзя, дзе магчымае мысленне, і ўвогуле пачынаем інтэрпрэтаваць сусвет як гульню і ў гульнёвых формах. Гэта тое, праз што выражаецца мысленне, дзе магчымае мысленне. І універсітэт мы будуем вось, як гульню, в прынцыпе, вось як пэўны сусвет, дзе магчымае паўставанне. І мы думаем гэтую гульню, і таму мы не можам належаць ні да ніякай традыцыі сёння. Это унікальная, своеасаблівая рэч, якая паўстае толькі і выключна у межах летучага універсітэта. Хаця, конечно, пра Эрыка Бёрна мы ўсё ведаем. Я могу добавить, я просто в голове Остапа Бендера, да, что вас обманули, вам продали гораздо лучше мир. Да? И чем он лучше, потому что варианта только два. Либо Берн, либо... Да? Ну, просто их столько, вам Барковский расскажет. Да? Там и Хайдеггер, и Хьюзинга. Просто первое направление — это непосредственно научное знание, психология, а второе — это педагогическое, скажем, знание, поэтому я как бы не купила. Нет, ну, я, если честно, чем больше я нахожусь, там, отираюсь, там, возле летучего, я тем меньше понимаю, что такое игра на самом деле, да? Но оно как-то живет все-таки. Как-то есть. Дякую. Глеб, еще засталось питание? Нет. Новые питания з'явились? Да. А вы играете как бы в жизнь, играете в университет, или вы создаете игры, которые как бы симулируют некоторые жизненные ситуации? И как тогда можно проиграть, если это игра в жизнь, то проигрыш — это смерть. Ну, я ж вам кажу, это небезпечно. Дякую. Еще? Нет? Будем переходить далее. Дякую, великий Андрей, дякую, великий Ольга. І побач з тым, што тут гульня, з якой не могуць да канца разабрацца нават тыя, хто ўнутры, тут існуе абсалютна відавочная прастора, якую можна памацаць, гэта адукацыйная прастора. Але ў той же самы час гэта тая ж самая прастора, як і гульня, да якой узнікае шмат пытанняў, у якой з'яўляюцца тэзы, якія вельмі здзіўляюць. Напрыклад, пра тое, што універсітэт гэта не для студэнта, тут выкладаюць нейкую педагогіку ідэала, тут няма загадзя пабудаваных праграм, хаця гэта універсітэт, і ў яго ёсць курсы. Всё гэта вельмі моцна здзіўляе, але гэта тое, з чым сапраўды існуе летучы універсітэт, той, якім ён быў. І пра гэта нам нарэшце распавядзе ўжо не раз сёння узгаданую ў размовах, здаецца, кожнага выступоўцы Тацяна Вадалажская, і да яе далучыцца Ірына Дубянецкая, якая таксама паглядзіць на адукацыйную прастору са свайго пункту гледжання. Я думаю, што мы пачнем з Ірыны Дубянецкай. Так, ну чаму? А ну чаму? Ну, как вы потом сказали свое уже правдивое слово. Добра. Ну, что тычыцца адукацыйнай прасторы, вот якраз вот, что тут яе можна памацаць, это, відаць, вялікае перабольшанне. Зрэшты, любую прастору памацаць сумнеўна, так, відаць, тым больш адукацыйную прастору. Але сказаць, як яна будуецца, таксама вельмі цяжка. Тут самае галоўнае, відаць, на маю думку, это такі абдзіраловічавы прынцып цякучасці формы. Бо ўжо было сказана пару разоў перад тым, што штосьці атрымліваецца, штосьці не атрымліваецца, штосьці падабаецца, штосьці хочацца перарабіць альбо зусім нават кінуць. А яно атрымліваецца такім чынам, як Абдзіраловіч і тлумачыў. Калі штосьці склалася, калі штосьці атрымалася, яно ўжо імгненна тым, што яно атрымалася, яно сябе вычарпала і патрабуе чагосьці іншага. Отак от, калі паглядзець праграму летучага універсітэта за розныя гады, то можна пабачыць, што гэта зусім праграмы ўсе праспекцікі, так? Не адукацыйныя праграмы, а вот такія буклецікі летучага універсітэта, дзе расказваецца, што такое летучы універсітэт і чаго чакаць ад яго ў гэтым акадэмічным годзе. І вы пабачыце, што ў кожным акадэмічным годзе трэба чакаць чагосьці зусім іншага, зусім не таго, што было ў папярэднім акадэмічным годзе. І от як бы сказаць сабе, што летучы універсітэт працуе вось такім і такім чынам, это вы можете сказаць у дадзены момант часу з адной толькі перспектывай, і прычым са сваёй. Таму што з той жа самай перспектывы У іншы момант часу летучы універсітэт будзе выглядаць ужо нечым іншым. І відаць, это тое, што вот ёсць, ну, развіццё, якое можна назіраць. Рух, які можна назіраць. Рух, які можна, от, як Марына сказала, памацаць, калі можна памацаць рух. І таму можна па самой, умоўна кажучы, адукацыйнай прасторы летучага універсітэта можна блукаць як у часова-прасторавым кантынууме да бясконцасці. То есть, скажем, тут уже колькі разоў паўставала пытанне, ці можна быць выпускніком летучага універсітэта. Ну, пакуль што яшчэ не. Вот, пакуль колькі летучы універсітэт ёсць, пакуль што быць выпускніком, выпускнік летучага універсітэта, это крышачку так аксюмарон гучыць. Бо самі па сабе гэтыя вот, курсы, якія выкладаюцца, нават калі гэта той самы чалавек, курсы могуць зусім мяняцца, і набор курсаў, і структура курсаў будзе мяняцца. На пачатку летучага універсітэта былі проста розныя людзі, якія чыталі тое, што яны хацелі, і слухалі тых, хто хацеў. Але пры гэтым тыя, хто хацеў слухаць, вы можаце слухаць, вот вы сам же запісацца на праграму летучага універсітэта, это зноў-такі нерэальна. Вы можаце там запісацца на нейкую праграму, на нейкія праграмы у любой паслядоўнасці. І калі у вас ёсць гадзіннік, які там быў у Хогвартсе, які можна накруціць, каб ён пераскокаваў назад у часе, то вы можаце запісацца на ўсе курсы адначасова. Махавік такі, так. Можаце на ўсе курсы хадзіць адначасова, можаце па чарзе, можаце як хочаце, і столькі часу, столькі вы хочаце гэта рабіць. Бо калі вы вернецеся на той самы курс, напрыклад, праз год ці два, акажацца, што гэта ўжо зусім не той самы курс. Гэта адна такая вельмі істотная рэч. А другая рэч, то, што сапраўды яны імкнуцца да структурызацыі, самі асобныя курсы. І таму там на наступным этапе пасля асобных курсаў узніклі два ўзроўні. Нейкія базавыя школы, а тады зноў-такі нейкія асобныя курсы. Вот на трэцім этапе, на цяперашнім, дзе мы цяпер всё яшчэ чамусьці знаходзімся, гэтыя школы, тэрмін школы памяняўся, уже школы уже набыло іншае значэнне, калі першае значэнне школы было, што вот школа, это значит, что вот ёсць хтосьці, хто выкладае, так бы мовіць, майстар гэтай школы, і астатнія ўжо вот як сябе там пазіцыянуюць слухачы, вучні, супрацоўнікі, саўдзельнікі, там, і всё, што заўгодна на гэту тэму. То цяпер школы гэта ўжо ёсць школы магістарскія, школы ўжо магістраў гульні. Значит, уже вот калі, пры вы можете ісці ў школу магістраў гульні, там это уже не так вольна, як заплыць туды, вот як этой рыбцы, у любую іншую акуліную пашчу курсаў летучага універсітэта, то там уже вот гэты зубасты бар'ер троху стаіць. Але тым не менш, зноў-такі, калі вы станеце магістрам гульні, гэта не значыць, што астатнія курсы вам ужо там будуць нецікавымі і непатрэбнымі, якія не выходзяць у гэтай школы. Такім чынам, это сапраўды, да, абсалютна вот такая, да, прастора, якую вы фармуеце падчас заходжання ў яе. Вот яна будзе такая, яна будзе для кожнага такая, якая можа быць толькі для гэтага чалавека. Вот такой абсалютна універсальнай прасторы не атрымліваецца. І таму вот, што Андрэй Ягораў казаў, што гульня, в якую можна прайграць, вот, на маю думку, якраз тая гульня, в якую прайграць всё роўна немагчыма. Немагчыма прайграць ні ў якім выпадку, таму што, вот, што вы сказаць, вот сам тэрмін адукацыйная прастора вельмі спрэчны, асабліва ў цяперашнім кантэксце, дзе мы пастаянна абмяркоўваем, што такое адукацыя вот, у сучасным свеце. Вот на гэтай фазе 21 стагоддзя, дзе мы знаходзімся, калі наогул паняцце адукацыі размылася, расплылася, памянялася, трансфармавалася, і цяпер у свеце ніхто не ведае, якой павінна быць вышэйшая адукацыя. Мусіць таму, што тэрмін павінна ўжо аджыў. І вот тое, што вот у любой, у вот тых самых курсах летучага універсітэта, па якіх вы можаце хадзіць у любой паслядоўнасці ці адначасова, это не значит, что вы навучыцеся там вот чагосьці, што вы можаце потым там перадаць іншым. Вот, значит, распачаць некую традыцыю, перадаць некую, атрымаць некую інфармацыю. Не, вы хутчэй навучыцеся Некаму стылю мыслення, некаму падыходу да свету. Там, і вот у мяне, я Таццяне казала, што у мяне такая яшчэ мроя наконт гэтых всё школаў, якія тут всё мяняюць значэнне, яшчэ такую запусціць школу Сакрата. Бо Сакрат быў казаў, што ён нікога нічога не вучыць, а толькі стварае магчымасць чалавеку зразумець, што ён ведае, што ён сам пра сябе можа сфармуляваць, што ён сам можа і хоча. Вот такім чынам это можа дзесьці таксама ёсць у гэтым адна з тых ідэяў, якая палягае ў гэтых плывучых школах лятучага універсітэта. Гэта адна рэч, але у такой школе Сакрата, напрыклад, Сакратам, можа быць там, любы там з майстроў, можа і не толькі, можа быць Сакратам, які будзе ў дадзены момант раскрываць для іншых, што яны насамрэч, а што яны самі пра гэта думаюць. І вот калі чалавек самога сябе сфармулюе, тады можа там што-небудзь падштурхнецца, можа тады нейкі гэты акт мыслення можа і адбыцца, а можа і не адбыцца. Гэта таксама невядома. І таму тут сапраўды нельга прайграць. Бо прайграць можна тады, калі сапраўды вы аказаліся ў горшай сітуацыі, чым былі на пачатку. У горшай сітуацыі вы не будзеце ніяк. Хіба што калі вы захочаце. Тут я хочу закончыць, пакуль Андрэй так гаварыў, мне раптам не згадалася адна кабалістычная прыповесць. Ну, куды ж без гісторыі, праўда? Прыповесць пра пераход праз Чырвонае мора. Значит, опять это абсолютно базовый сюжет еврейской Библии, переход з Египту, выход з Египту, переход праз Чырвонае мора, переход, які сапраўды стварыў цалкам новы свет, стварыў народ. Самая важная падзея, якая потым абгаворваецца розным чынам. Такая ёсць прыповесць пра тое, як весь народ ідзе, Майсей раздзяліў мора, весь народ ідзе, захапляецца тым, што адбываецца, баіцца, потым ззаду бягуць егіпцяне, перабягаюць, а ішлі два ізраільцяніна, сярод гэтага натоўпу. І яны глядзелі сабе пад ногі, яны бачылі, што які там глей, якая там гразь, якія там нейкія поўзае штосьці такое брыдкае, падохлае, кагосьці раздушылі, раздавілі, і яны абмяркоўвалі паміж сабой, якая непрыемная гэтая дарога, па якой яны ідуць. І нарэшце, калі весь народ перайшоў на другі бок, яны ўдвох пачулі, што весь народ пяе песню хвалы Богу. Я так думаю, што яны робяць, што яны пяюць. Гэта было два чалавекі сярод гэтых натоўпу, для якіх цуд не адбыўся. Такім чынам, цуд можа не адбыцца, калі вы будзеце глядзець і шукаць гразь і тых, хто ёй варушыцца. Это заўсёды можа быць, а ў любым іншым выпадку вы ўсё роўна не прайграеце. Все прамовы былі пра тое, што ўсё плывучае, незразумелае, цякучае і рабіце, што хаціце. Насамрэч, правілы ёсць. І я, прынамсі, зараз пазначу тры такіх прынцыпа, па якіх арганізуецца тая самая адукацыйная прастора, якія, мне падаецца, нязменныя спачатку. Але чым гэтыя прынцыпы задаюцца? Мне тут дзякую Міхалу, я не падыстала на саколачцы такі малюнак, да, это такі летучий университет, это неспынны эксперимент над собой. І сапраўды адукацыя ў летучым універсітэце гэта пытанне. Да? Гэта пытанне пра змест сучаснай універсітэцкай адукацыі, гэта пытанне пра сучаснага чалавека, гэта пытанне пра тое, як можа быць арганізавана адукацыя. Менавіта таму всё гэта, як бы існуе ў такім даволі цякучым выглядзе, але тым не менш ёсць тры такіх прынцыпы. Першы гэта тое, што адукацыя ці адукацыйная прастора не абмяжоўваецца гэтымі заняткамі з выкладчыкам, так? Бо адукацыя ці пераўтварэнне сябе і набыццё нейкага іншага, нейкай іншай якасці сябе, яна ўцягвае самыя розныя формы, фарматы, узаемадзеяння. І адукацыя это не тое, што накопліваецца у нас там у этой частцы мозгу, дзе ляжаць веды. Гэта яшчэ і пэўныя, іншыя інтэлектуальныя практыкі, гэта этас і гэтак далей. Таму у свой час мы малявалі такую адукацыйную прастору лятучага універсітэту, у якую входзіла больш за 10 розных фарматаў. 13 было розных фарматаў, з якіх частка это былі курсы, семінары, школы, але і канферэнцыі. Гэта і даследаванні, гэта летняя школа лятучага універсітэта, гэта сіўны універсітэцкі семінар. Гэта шмат іншых формаў, у якіх усе мы бываем у розных ролях, займаемся рознай справай. Дзесьці мы праблематызуем, дзесьці мы робім нейкі пошук, дзесьці адбываецца творчасць. І ўсё гэта і ёсць адукацыя. Таму вось калі мы там аб'яўляем праграмы на Новы год і кажам пра курсы, гэта не ўся адукацыйная прастора, а калі напоўніцу, спрабаваць выкарыстаць магчымасці лятучага універсітэта, варта рухацца па ўсёй прасторы, па ўсім фарматам, якія прапануе лятучы універсітэт, і гэта галоўны прынцып. І там мы можам у розных стасунках адзін з адным быць. Тут мы калегі, тут мы там адзін майстра, другі слухач, а тут мы разам штосьці ствараем, а тут мы разам рэфлексуем то, як мы рухаемся. І гэта першы прынцып, менавіта прынцып розных фарматаў, розных функцый, розных працэсаў і гэтак далей. Другі прынцып звязаны з зместам адукацыі, які пакуль у нас не сфармуляваны, хаця мы над гэтым працуем, але ён звязаны з такім прынцыпам, з прынцыпам майстра ці настаўніка. Бо у лятучым універсітэце няма дысцыплінаў, няма нейкіх прафесійных накірункаў, а ёсць адукацыя, якая звязана з сустрэчай з майстрам, мысляром, настаўнікам. І што гэта значыць? Гэта значыць, што змест адукацыі, ён такі цэласны і сістэмны, і ў ім складваюцца разам веды, носьбітам якіх можа быць настаўнік, ягоная пазіцыя, ягонае самавызначэнне, тое, як ён бачыць свет, ягоны этас, стасункі з іншымі людзьмі. І гэта ўсё вартае пераймання ці дыялогу. І таму усе нашы курсы, школы і так далей, яны, канечне, маюць назвы, але гэта не дысцыпліны і не прадметы, і нават не прафесіі. І вось гэта сустрэча з цэласным носьбітам мыслення, гэта галоўнае. І мысленне тут зноў жа не звязана з пэўнымі прафесійнымі рэчамі, філосаф па адукацыі і выкладчык па прафесійным самым. У нас ёсць культурныя дзеячы, грамадскія дзеячы, і гэта ўсё мысляры, якія праз сябе працягваюць рэальнасць. І трэці прынцып, які таксама працуе, які ўжо звязаны з рухам па этой прасторы, гэта самавызначэнне і самавызначанасць. Паколькі, я ўжо казала, што праграмы няма, у сэнсе ніхто не задасць вам тую траекторыю, па якой трэба рухацца. А калі ніхто не задае і фармальных патрабаванняў няма, то трэба самому выбіраць, куды рухацца, і вельмі дакладна ведаць, што рабіць у кожным месцы. І, можа, гэта найбольш складанае для тых, хто прыходзіць ва універсітэт у якасці слухача, бо мы не прызвычаіліся, так? Мы звычайна ідзем на, нам штосьці прапануюць, нейкую паслугу, нам абяцаюць, што нам там, штосьці перададуць, а што мы самі там будзем рабіць, мы не ведаем. У лятучым універсітэце ўсё наадварот. Калі вы збіраецесь кудысьці ісці, вы павінны дакладна сфармуляваць для сябе, што вы хочаце там зрабіць, куды вы прыйшлі. Гэта можа памяняцца, але вось ваша самавызначанасць у адносінах да таго, куды вы ідзеце, гэта можа галоўная частка адукацыі, і можа гэта галоўнае, у прынцыпе, што вынікае, да? Калі ты становішся, калі не выпускніком, тым зместам адукацыі гэта магчымасць рухацца, пракладаць сваю траекторыю і бачыць тое, што табе патрэбна будзе на наступным этапе. Ну і ўсё, все тры простыя, вельмі фармальныя правілы. Дзякую. Дзякую. Ці ёсць у вас пытанні? Я человек, который сегодня впервые услышал про летучий летающий университет, я еще не удивилась. И вот я сегодня прихожу на лекции, и, может быть, вы знаете про такой торт, он делается из маленьких печенек, и сметаной заливается. И он, короче, это много-много маленьких печенек, не заливается сметаной, он представляется, муравейник называется. Он такой вот, короче, аморфный, такой из ничего, он очень вкусный. навучыцца. У ёй гэта канец. Ведаць, чаму вы хочаце навучыцца, трэба, ну, там, пачытаць штосьці, пагугліць, пачытаць штосьці ў летучым універсітэце. Вы можаце чамусьці навучыцца у Ігара Бабкова, у Уладзіміра Мацкевіча. Арыентуйцеся на асобу. Я разумею, што гэта абсалютна не падобна на тое, ну, як звычайна гэта будуецца. Вы паспрабуйце пагуляць у гэта. Я понимаю, это слишком аморфно, я не знаю, что Не, гэта не аморфна, гэта проста не структуруецца не так, як звычайна структуруецца. Ніякай аморфнасці тут няма. Ну, гэта сапраўды, гэта зусім не аморфнасць. Гэта, бачыце, вы паспрабуйце канцэптуалізаваць гэтую цякучасць формы. Гэта нашмат глыбей, чым стабільная форма. Бо в любой адукацыйнай установе ёсць свае праграмы, там факультэты, дэпартменты, і вы адразу ведаеце, сапраўды, чаго можна чакаць ад гэтага, хочаце вы гэтага ці не хочаце, у плане атрымання пэўнай інфармацыі. У лятучым універсітэце гаворка не ідзе пра атрыманне інфармацыі, на якую бы там не было, кім бы не было кірунку. Гаворка ідзе пра тое, што калі вы хочаце, от, як тыя сакратавыя слухачы паводле Сакрата, зразумець, хто вы, што вам трэба, што вы пра гэта хочаце думаць, альбо хочаце думаць, калі вы хочаце мысліць, калі вы хочаце быць у плыні мыслення, тады вы не будзеце шукаць сабе вот гэтых канкрэтных вызначэнняў. І тады сапраўды вот эта арыентацыя на асобу гэта толькі адзін аспект, это просто прыклад. Вы сапраўды это штуршок, вы можаце, да, я не думаю, што все, хто да мяне прыходзяць, ходзяць даследаваць менавіта Біблію, так? Я не думаю. Але гэта не істотна, не, это, на, вот, не істотна, якая дысцыпліна можа за гэтым стаяць. Это істотна тое, што это штосьці адбываецца тут і цяпер, гэта абсалютна жывое даследаванне, это жывая гутарка, это жывое прамаўленне, у якім вот таксама, вот, як у яго той самай гульні, пра якую Андрэй Ягораў казаў, не прадвызначаны вынік. Вы не ведаеце, вот вы вед-, вы можаце, калі вы ведаеце, кім вы прыйшлі ў лятучы універсітэт, я не думаю, колькі людзей гэта ведаюць, але калі вы сябе самоусведамляеце, то гэта вы будзеце ўжо іншым, калі вы там пачнеце па ім вот эту сваю траекторыю пракладаць. Это не ёсць аморфнасць, гэта ёсць нефіксаванасць формы, якая часам памагае у чымсьці, вот каноны яны ў чымсьці вельмі памагаюць. Напрыклад, это жывапісныя каноны, так? Калі вы сцяты рэлігійным канонам, вы можаце выразіць усё, што хочаце, але будзеце сцяты гэтым канонам. Калі вы не сцяты абсалютна нічым, вы выходзіце там в абстрактнае мастацтва і, разбураючы форму, як казаў Малевіч, разбураючы матэрыяльнае, вы ствараеце нематэрыяльнае. Вот гэта хутчэй, это, вот гэта варыянт, калі форма вам дзесь, калі яна трэба, яна ўзнікне. Вот Тацяна гаворыць, што ёсць формы, калі там, дзе яна трэба, то эта форма будзе. Але гэтая форма не будзе абавязковай, яна не будзе стабільнай, она не будзе грувасткай, она не будзе вот той, з чым змагаўся Абдзіраловіч, кажучы пра гэты пра усходны захад, які прапаноўваюць свае формы, якія нельга перамагчы. Гэта не форма, гэта тое, што незалежна ад формы можа перамяшчацца, тады гэта мысль. Можно? Давай. Нет. Я хочу сказать, что я совершенно не согласен со всеми выступающими. Автор 14 книг. Значит, вы неправильно понимаете, чем занимается летучий университет, и ведете совсем не в ту сторону. Значит, с моей точки зрения, на основе длительного опыта и участия в этом университете в качестве рядового слушателя, значит, летучий университет занимается тем, что он готовит элиту будущего для Беларуси. Вот что это такое. Значит, он работает с мировоззрением прежде всего. Он занимается просветительской деятельностью. Он, значит, посещая летучий университет, вы получаете знания, которые позволяют вам сформировать мировоззрение, полезное для Беларуси, для нашей страны. Вот что такое летучий университет. Вы, простите меня, очень невнятно объясняете, что это такое. Значит, речь Дзякуй. Мы вашу пазіцыю зразумелі. Дзякуй за меркаванне Спасибо. Меня слухача. всегда обрывают, когда я хочу что-то сказать. Но я думаю, что то, что я сказал, будет полезно будущим слушателям. Да. А я якраз сюды б хацела запрасіць двух чалавек, якія паспрабуюць патлумачыць вам пра асабістыя траекторыі, пра тое, пра што доўга распавядала Ірына, але гэта ў Летучым універсітэце асабістая траекторыя свайго навучання альбо выкладання, яна ёсць як у студэнта, так і ў выкладчыка. Поэтому я хочу запросить сюды студента и выкладчика. Это Иван Веденин и Олег Дернович. Студентам дорогу вперед, хотя долгое время Летучий университет декларировался университет не для студентов. Ну, сейчас есть некоторые повороты. Так, ну, следует рассказать о траектории, но об этом трудно рассказывать, скажем так, не сделав хоть каких-то рефлексивных замечаний по поводу услышанного и, ну и вообще моей жизни в Летучем. То есть изначально я в 2011 году пришел в Летучий с очень такими утилитарными целями. То есть я в тот момент уходил из рекламы как профессионал и шел заниматься бизнес-анализом в IT-сфере. И вот наткнулся на такой курс «Системный подход» в исполнении Владимира Маскевича. Ну и подумал, что ну, неплохо для будущего бизнес-аналитика освоить что-то связанное с системами. Так я вошел в Летучий университет и сходу понял, что, наверное, это мало будет полезно мне в бизнес-анализе, хотя это невероятно было предоставлена такая интеллектуальная практика, я бы так назвал. Ну, плюс, на самом деле, было еще интересен не только системный подход, но и сам Владимир Владимирович, потому что я до этого встречал в просторах интернета его некоторые посты в Live Journal, и мне он казался либо очень наивным человеком, либо который знает что-то, чего не знают все остальные в Беларуси. Вот. Ну, в частности, это мнение у меня сложилось после его нескольких постов по поводу прошедших, ну, так называемых выборов в 2010 году. Вот, то есть он писал что-то вообще совершенно отличное от других в то время. Вот. Поэтому, ну, можно сказать, я клюнул вот прагматично и как-то эмоционально. После того, как я закончил курс «Системный подход», Владимир Владимирович выдал мне стопочку литературы, почитать что-нибудь еще. Ну, в тот момент у меня как-то не было достаточно много времени и желания читать все, поэтому я выбрал самую тоненькую книжечку из всех, которые вот мне выдали. Она была про игры, про деятельность игр. Вот. И именно эта книжечка произвела у меня невероятное впечатление. Я, к слову, еще занимался тренингами, вел тренинги, и для меня технология игр, организация игр показалась вообще чем-то тоже фантастическим, особенно по отношению к тем задачам, которые декларировала, что эти игры решают. Вот. И мне очень захотелось увидеть игру, поучаствовать в ней и погрузиться, научиться их организовывать. Ну, как тренер я тогда ставил перед собой такие задачи делать больше, лучше, круче всякие групповые коллективные мероприятия. Вот. И вот второй моей целью стало освоить игру, поучаствовать в игре. И вот во второй год я уже шел более осознанно, я шел с целью как-то поучаствовать в игре и как-то научиться этой технологии. И там как раз была объявлена школа игротехников, один из предметов. курсах, которые шел. И вот, почему я выбрал ее, потому что, чтобы поучаствовать в игре, там было всего две возможности. Надо быть либо избранным коллективом игры, либо быть самим причастным к организации. Ну, поскольку я не мог надеяться на судьбу, что я стану избранным, я выбрал, кстати, сопричастным организации и пошел учиться в библиотеке. Вот. Я кое-как выучился, не уверен, что моя оценка была отлична. Но в игре принял участие, и та игра, в которой я принял участие, она изменила мое представление о том, куда я попал в летучем университете, и в моем отношении к нему. Если до этого я был слушатель, который так ходил, чтобы что-то так унести очень так прагматично, чему-то научиться, то когда я увидел на игре весь замысел летучего университета, прочел книжку, которая уже упоминалась, я решил, что вот в таком университете я тоже хотел бы побывать, то есть который описан в книге. Ну, не знаю, как насчет умереть, как я сказала Ольга, но побывать точно хотел. И чтобы, сам для себя я решил, что чтобы войти в университет, надо быть не просто слушателем, а надо стать студентом. И тогда у меня произошло такое пересамоопределение, я решил, что все, теперь я буду студентом. То есть я не знал толком, что это, особенно летучий университет, он был такой динамичный, он был как река. Он куда-то тек, менялся, и вот все, что можно было, это как-то присоединиться и попытаться внутри уже понять, куда тебя несет и что из этого получится. После этого начался такой период осознанной жизни в летучем университете. Я начал там гуртоваться с другими студентами. Мы организовали даже суполку студентов летучего университета. Я вижу как минимум одного сябра этой суполки. То есть, и мы начали такую активную студенческую жизнь, которая развивалась параллельно курсам. То есть это был такой выбор и желание познать те студенческие прелести, которые стандартные университеты, то, что называется университетом в Беларуси, не дают. Ну, потом меня засосало на пару лет. В прошлом году стал такой год, скажем так, рефлексии. Я вот тогда осознал, что я уже 5 лет нахожусь, что обычно после такого куда-то выпускают, с кем-то становятся люди. Но я не мог сказать для себя, что вот что-то изменилось, что я кем-то стал. Хотя я, безусловно, чувствовал изменения, которые скорее выражались в своем самоощущении, в самоопределении, кто я, что мне нужно и куда я хочу попасть. Вот. И вот в прошлом году, наконец, появилась такая программа «Магистр игры», которая, в принципе, наверное, стала для меня вот уже более понятным направлением, кем же я хочу стать в рамках летучего. Хотя оно по-прежнему не наполнено каким-то явным содержанием. И этим, кто такой магистр игры? И это та работа, которую должен сделать каждый, кто входит в такие курсы. То есть ответить себе на вопрос, что значит быть магистром игры, что значит игра, как он будет строить свои отношения с игрой или летучим университетом. Ну, наверное, это все. Разве что, вспоминая свое начало такой сознательной жизни, я понял, что вот у человека есть два способа взаимодействия с миром. То есть это плыть по течению, поддаваться тем тенденциям, которые есть. Ну, вот есть курсы, университеты в Беларуси. Вот поступаешь куда-то, и тебя несет. Ты знаешь, где этот конец, свет в конце туннеля, хотя и не обязан его принять. И второй способ — это ставить цели и пытаться их достигать. Это такая уже, скажем, навык более сложный, При этом то, что ты ставишь цели побольше достичь, абсолютно не гарантирует, что течение не окажется сильнее. Вот. И вот в летучем университете оказалось все еще сложнее. То есть, когда я понял, что меня засосало в летучий университет, в то же время я понимал, что это рукотворное существо, не знаю, по-другому не назовешь, потому что оно живое. И то, что меня увлекает как течение, в то же время является чьим-то целеполаганием, чьим-то осознанным движением вперед. И вот мое самоопределение по отношению к этому является, после где-то середины уже пребывания в летучем, стало стать сопричастным вот этому движению, быть тоже частью тех, кто задает вектор для движения. Пожалуйста. День добрый, сябры. Тут возникла такая ментальная проблема, зрэшты, уласціва для летучага. Я чамусьці так зразумеў, што мне варта будзе распавесці пра той праект, які прапанавалі людзям у летучым. А пытанне пастаўлена, высвятляецца пра асабістую траекторыю, так? Я слушна зразумеў. Добра, я спрабую адказаць. Перш за ўсё, у летучым, конечно, ёсць каласальны выклік для мяне. Чалавека з пэўным акадэмічным бэкграундам. Летучы універсітэт прынцыпова апелюе да ненавуковасці. Это не анауковасць, а не антинауковасць, конечно. Не науковасць. Кстати, это метанауковасць, то, что поза наукой, над наукой. А видите, нам приходится так само сидеть, там вот, оформлять посылки, часам по критериях ВАКа, цитование, Скопус. Вот этой рутиной так само приходится займацца. І раптам той стыль бачыць арганізацыі нашага уласнага творчага і навуковага працэсу, які працаваў летучы, ён, конечно, быў такім выбухам. Я зусім не адразу быў далучаны ці ўдзельнічаў у гэтым праекце. І вось калі спрабавалі сфармуляваць з нашымі сябрамі, нашымі калегамі школу ВКЛ, это таксама была спроба адмовіцца ад актуальнай гістарычнасці. Потому что, ведаеце, не кожны гісторык патрыот, але кожны патрыот гісторык. Я так думаю. Вот в этой погруженности весь час в этом стане приходится находиться, и вот эта та частка, якая остается у меня как бы, за моей академичной деятельностью, она меня, конечно, напруживает и раздражняет. А то, что мы можем приходить у летучий, давайте так назовем, отмовиться от патриотизма, я кажу про особистое выражение. Это, конечно, выносит нас на іншыя горизонты. Але я мушу прызнацца, далёка не заўжды мы знаходзім тут паразуменне з нашымі калегамі, да, калегамі. Яны таксама хочуць гэтай актуалізацыі. Ну і, видите, літаральна вот на днях я тут для себе знайшоў такую метафору. Я параўнаў летучы і то, што адбываецца Тайной тайны, секретом секретором. Ёсць такі рукопіс конца 15-16 стагоддзя. Это фактычна пераклад на старабеларускую мову аднаго арабскага трактата, прысвечаны містыцы, астралогіі, фізіягноміцы. І вся конструкцыя гэтай кніжкі была тым, што Арыстотель вядзе размову са сваім вучнем Александром Македонскім. Вось калі яны так вот у спрэчках заходят в тупик, он кажа, што ёсць два типа вушэй. Калі вялікае вуха, вы чуеце все вельмі груба, дасканала, вельмі рэзка. Калі у вас малое вуха, вы надо тонко чуеце то, што адбываецца. У выніку вы амаль паўглухі. Вам стаць только одно – дзейнічаць. Дзякую. Это программа. Дзякуй вялікі. Калі няма балючых гарячых пытанняў тут і зараз, то мы будзем рухацца далей. Няма, рухаемся далей. А ўжо таксама сёння казалі пра тое, здаецца, Ірына Дубінецкая казала пра тое, што наш універсітэт — гэта універсітэт мыслення. І гэта нейкая такая прастора, у якой гэтае мысленне жыве, неяк развіваецца, рухаецца кудысьці. Вось, каб разабрацца менавіта з гэтым аспектам, мне б хацелася сюды паклікаць зноў жа такі двух людзей. Гэта Вячаслаў Бабровіч і Ігар Бабкоў, якія паспрабуюць распавесці пра універсітэт як месца мыслення і мыслення жывога. Што гэта значыць, магчыма, мы зможам зразумець. Добрый вечер. Я хотел бы пачаць якраз з асабістай траекторыі, а не з мыслення. То есть мне па жыцці страшна шанцуе на двух тыпаў асобаў, на геніяў і на вар'ятаў. І вот в летучым універсітэце найвялікшая канцэнтрацыя і аднаго, і другого. І гэта маё улюблёнае месца. Вот я працаваў у розных месцах, вот, но такога, як летучы, у меня не было и, напэўна, уже не будет. Так что, можно сказать, это моя кульминация, скажем, моей карьеры масляра. Хотя все начиналось в 86 году, когда я скончал отделение философии и писал диплом по Мартину Гайдегеру и дзен-буддизму. Меня в этом дипломом запустили на обороне с криком «Он же здеквается з нас». Вот. В выніку я пайшоў у вартаўнікі, доўга працаваў і ціха перакладаў па начох таго ж Гайдегера старых кітайцаў на беларускую мову, вот, што было таксама такім лёгкім ментальным дысанансам з тагачаснай, ну, як бы, беларускай посткаланіяльнай культурай, якая дазваляла быць толькі шчырым беларусам, як бы, а ўжо нават свядомы беларус, інтэлектуальны беларус, это штосьці было з такого вот, як бы, маларэальнага. А вось потым в канцы 80-х, пасля такой доўгай маёй кар'еры вартаўніка і дысідэнта, да мяне прыйшоў Глобус і сказаў, што мы захапілі часопіс «Бярозка», вот такі рэйдерскі захоп адбыўся 90-ы год, по-моему, яшчэ камсамольцы былі, і цяпер мы прызначым на месца загадчыка піянерскага аддзела. Вот. Я в жабу там закричал, там я в 86-м спалил свой комсомольский билет, и Козулин меня выключал с комсомола на этом самом, ну, так как бы, то есть, как я могу быть загадчиком пионерского отдела? Вот. Но недолго. Меня, конечно, протрымалі на этой пасадзе бедные пионеры. И потом Адам Осипович Мальдис вышел на меня и запросил в Скорилевский центр. И адгэтуль я только уже выкладал розныя дысцыпліны і вот займаўся тым, што мне па жыцці падабаецца больш за ўсё. Гэта пісаў тэксты, паэзія, літаратура і займаўся мысленнем. То есть вот мысленне, можно сказать, это моя такая страсть. И вот у выніку в розных університетах и в розных структурах у меня были самые разные курсы, там как бы и, например, там уводзіны беларускую ідэнтычнасць альбо генеалогія беларускай ідэнтычнасці, дзе я спрабаваў разабрацца, якім чынам вот в гэтай культурным памежжы сярод всех гэтых моваў, там польская, расійская каланізацыя, лаціна, гебрайшчына, то есть вот як паўстае беларускі праект, і вот як бы што гэта такое, што ў выніку вот адбываецца з гэтым праектам у 20 стагоддзя. Потым, патрапіўшы ў БДУ, я ствараў такую дысцыпліну, як гісторыя беларускай думкі. Напэўна, вот в такой форме, в якой яна ёсць зараз, гэта тое, што я прыдумаў в другой палове 90-х, потому што перада мной Сігізмунд Малевіч, Сігізмунд Адамович, загадчык кафедры, выкладаў гісторыю беларускай думкі вельмі проста. Ёсць Францішак Скарына і Кастусь Каліноўскі. Вот два галоўных беларускіх філосафа, і, скажем, вот, давайте будем про их говорить. Ну и далей ЕГУ, Лондонский университет, Варшавский университет, где я зараз як бы працую запрошаным прафесарам. Но самое улюбленае месца і вот все курсы, якія я выкладаў, яны так альбо інакш сканцэнтраваліся ў Летучым, і мы назвалі гэта школа магістраў гульні, школа гісторыі ідэяў, і мы там займаемся мысленнем. То есть весь университет занимается мыслением, тут немагчыма, ну, ніводнага человека знайсці, які не скажет вам, что вот ён займаецца мыслением. Да? Але вот тут я ўпершыню зразумеў, што думаць і паўтаряць пэўныя словы, ну, напрыклад, можна быць спецыялістам па філасофіі Гайдегера і все ведаць пра тое, там, як бы ранні Гайдегер, позні Гайдегер, да паварота, пасля паварота, фундаментальная анталогія, можна нават як малпачка все гэтыя словы завучыць. Но в той же час мы разумеем, што мысленне вот, гэта зусім іншае. То есть, калі яно здараецца з табой, да, то яно просто прыходзіць, і ты пачынаеш там, ну, вот, разумець, там, Гайдегера, Платона, вось, каго заўгодна, там, Вітгенштайна, там, розныя магчымасці. І вот мы пачынаем працу в нашай школе гісторыі ідэй не з там, праграмы завучвання словаў, а з такого, скажем, с релаксации. То есть мы учимся сидеть, потому что, ну, мысленне, якое да цябе прыходзіць і з тобой адбываецца, яно патрабуе, ну, каб ты, скажем, не сидел, вот як, не ведаю, школьник, там, ці студент за партой, вот так вот ручки поклавши и заціснута, да, то есть яно прыходзіць тады, калі, ну, вот табе зручна, удобно, натуральна, калі перад тобой кубачак кавы, калі ты не думаешь там, ну, вот про нейкія такія фармальныя і фарматныя рэчы, да. То есть вот мы паспрабавалі зайсці як бы з гэтага боку. Другая асаблівасць — это тое, што ідэі мусяць адчувацца як жывыя. То есть я недзе в сваім тэксце напісаў, што вот стать профессором философии вельмі лёгка, да? То есть это ты ходишь посярод палічак бібліятэкі і вот рассказываешь, что вот тут стоит там как бы Аристотель, вот на этой палічцы стоит той же Гайдегер, ну и смываешь пыл. Да? То есть вот калі ты ведаешь, где что стоит, да? А живые идеи — это зусім іншая рэч. Да? То есть яны цябе знаходзяць і впіваюцца в цябе як п'явкі, да? То есть яны не адпускаюць, яны патрабуюць цябе всяго, патрабуюць, каб ты пражываў гэтыя ідэі. І вот у нас як бы дзве пакуль школы в нашай школе гісторыі ідэі, ці там два семінары, семінар Жбанкова і мой. Максим Шпанков, ён спецыяліст по актуальностям, то есть ён гэтыя ідэі спрабуе выцягваць і знаходзіць вот, ну, в самых банальных, попсовых нават практыках сучаснай культуры і вучыць бачыць і аналізаваць, і вучыць такой культурнай вісекцыі. Мы пачыналі там з Платона, Томаша Аквинского, ну, то есть мой семинар называется «Трудные тексты», и там мы читаем все гэтыя трудные тексты, причем, ну вот, калі адчуваем, што штосьці не так, ну вот нам не падабаецца. Напрыклад, Томаш Аквінскі нам падаўся вот таким як бы амаль што коміксам. Вот, хотя гэта цяжка паверыць, да, но вот это вот сапраўды вельмі простенькія тэксты, якія чытаць лёгка. А вот об метафизику Аристотеля мы ударились и там головой, да, и не все выжили, потому что як бы пройти далей за четвертую сторонку в этом тексте оказалось вельмі складана. И вот гэта и есть вот то, что я называю живые идеи. То есть немагчыма адначасова, вот як мастак, які умее маляваць адначасова, як там Сальвадор Далі, там Рубенс, там як бы і яшчэ з десятак, гэта не мастак насамрэч, а гэта, ну, вот просто такі, скажем, капііст, рамеснік. Тое самае і тут. Вы не можете адначасова думаць, ну вот, і як Аристотель, і як Платон, і як Гайдегер, і як Витгенштайн. То есть мы займаемся тым, что люди подбирают для себя как бы свое коло, там, как бы, ну, вот, свое поле ідэяў, на якія адгукаецца менавіта іх форма душы. Крыпіцкі назваў гэта падрыхтоўкай элітаў, ну, может быть, как бы, может быть и нет. Когда мне предложили выступить и обозначили в общем, скажем, о чем следовало бы сказать, о мышлении в университете, я вначале удивился. Удивился, потому что, ну, традиционно у нас в университете за мышление отвечает Владимир Мацкевич. Понятно? И поэтому, если вы хотите выяснить, мыслите вы или нет, ну, понятно, что нужно обратиться к нему, и он вам скажет, что, как правило, вы не мыслите. Потому что, ну, критерии у нас очень сложные. Но потом, у нас у каждого своя такая ниша, какое-то свое амплуа небольшое, я в университете отвечаю за демократию. И поэтому, если нужно кого-то обвинить в излишнем демократизме, это, естественно, на Бобровича всегда. Я понимаю свою миссию, терплю спокойно, но потом я подумал, ведь все-таки я занимаюсь обучением демократии, а обучением демократии без мышления уже не обойтись. Тем более, что у нас в университете, по большому счету, конечно, все ответственны за мышление. И мышление это у нас такое, знаете, как и культ одновременно, и такой своего рода философский камень, который все ищут. Многие говорят, что они уже его имеют, практикуют. Кто-то оспаривает это, и это такая уже тоже интересная игра. Но я скажу немножко вот еще вокруг, потому как у нас ведь, понимаете, неделя белорусского мышления. Я об этом скажу еще. Мне, как и многим присутствующим здесь, приходится существовать в двух параллельных мирах. Я думаю, вы догадываетесь, о каких мирах идет речь. Это такой условно мир официальный, вот куда я хожу на работу. И мир неофициальный, куда я прихожу, тоже вроде как работа, но совершенно иного рода, где я отдыхаю душой. Это университет. Это летучий университет. И эти два параллельных мира можно называть по-разному. Согласно навязанной где-то там свыше, может быть, нам официальной традиции, его называют этот мир иногда оппозиционным. Вот оппозиция в самом широком смысле слова. Оппозиция тому, что происходит. И оппозиция в данном случае, если мы все хорошо знаем, что происходит в официальном мире, то оппозиция, она дает образцы, скажем, поведения, мышления, деятельности, которые должны ориентировать нас в будущее, ну, которые, в общем-то, являются альтернативой. И я думаю, если не поддаваться вот на эту как бы провокацию, навязанную нам, когда оппозиция, мы и они, когда белорусское общество буквально разделено, то я бы назвал вот эту часть общества альтернативой. Ведь на самом деле цель оппозиции не что иное, как предложить альтернативу, причем достойную альтернативу. И вот сейчас, скажем, мы видим, как неделя мышления белорусского, да, это проявление этой альтернативы. Надо сказать, что у меня такая мечта, кстати, мне довольно неплохо живется в этих двух мирах. Потому что тот мир, как правило, не имеет ни малейшего представления о том, что происходит в этом. В нашей ситуации, вы понимаете, это даже лучше. Тебе не ставят вину, не инкриминируют, что ты там что-то лишнее сказал, и слава Богу. Но я думаю, что все-таки в перспективе мы должны идти к тому, что тот мир узнает об этом мире. И постепенно в соревновании этих двух миров, а ведь это не что иное, как две культуры. Это образцы того, как должно быть на самом деле. И выход для Беларуси, я думаю, это когда этот мир в конкуренции, в честной борьбе переиграет тот, выиграет у него. Вот это, собственно говоря, как бы наша перспектива, да? И в этой перспективе летучий университет занимает все более достойное, все более высокое место. Ну, как неспроста, я думаю, правда, конечно, в этом мире тоже есть своя конкуренция, и это нормально. Но эта конкуренция, я все-таки надеюсь, такая нацеленная на сотрудничество в большей степени. Это первый вопрос. Второй вопрос, что касается самого мышления. Я бы сказал так, свободное мышление. Конечно, вы можете сказать мне, а не свободное мышление разве бывает? Да? То есть всякое мышление, если оно на самом деле, оно свободно. И вот если вы придете в летучий университет, вы, может быть, поначалу будете поражены вот таким прямым обвинением. Вы не мыслите. Это, ну, это обидно, ведь мы только тем, я надеюсь, все, кто здесь собрался, здесь нет таких, кто не мыслит. И вам вот так прямо говорят, вы не мыслите. О чем идет речь? Конечно, в университете сложилась такая своя традиция. Мышлением называют только определенное, отвечающее определенным критериям, если угодно, определенным стандартам качества. Я не буду сейчас их объяснять, это вам объяснят затем в дальнейшем, когда вы придете. Владимир Мацкевич за это отвечает, как я уже сказал, он это лучше умеет. Я не всегда соответствую этим стандартам качества. Никто не соответствует в полной мере этим стандартам. Но эти стандарты есть. И я бы сказал, это так, мышление штрих, да? Мышление штрих. Если вас обвиняют, что вы не мыслите, это значит, что вы не соответствуете вот этому мышлению. Да? И еще, независимое мышление. Вот смотрите, на самом деле, иногда мы сегодня встречаемся с такой ситуацией, что вроде как есть независимое мышление, то есть независимость мышления, а самого мышления нет. Это, кстати, вот Владимир Мацкевич любит критиковать в сети, там, да, в Фейсбуке, когда много мнений, и они не обоснованы. И зачем тогда эти мнения все? Тогда человек что делает? Он просто настаивает на своем мнении, он очень бережет его, не задумываясь над тем, насколько оно вообще является продуктом мышления. Так вот, летучий университет все-таки, на мой взгляд, делает попытку обеспечить одновременно и независимость мышления, ну то есть ориентацию на все проблемы, которые мы видим вокруг, потому что мы имеем возможность их обсуждать, в отличие от того официального мира. Это независимость мышления от каких-то внутренних факторов, то есть не внешних, а внутренних, от собственных предрассудков, стереотипов, да, догм и прочее. Это тоже очень важная проблема, которую постоянно нужно решать и иметь в виду. И тогда получается, что это то место, которое претендует на то, чтобы решить вот эту вот крупную задачу. Обеспечить и мышление штрих с высоким стандартом качества, и его независимость. И последнее. Так как я веду курс и отвечаю за демократию, небольшая реклама. У меня в этом году курс называется «Теории и практики демократии». У меня в прошлые годы курс назывался по-разному. Но так или иначе, на этих курсах, семинарах, точнее, сейчас это уже семинар, мы пытаемся учиться демократии. Если коротко, демократия для меня это что-то крайне важное, я обычно считаю, самое важное. Ничего в Беларуси не изменится, власть, прочее, все вторично, если мы не научимся демократии. И должны, и мы можем возможность, имеем возможность сделать уже это прямо сейчас. Второе. Демократия это очень сложно, чего многие не предполагают, потому что, ну, это же, боже мой, демократия, об этом все говорят. На самом деле это сложно, это надо понимать. И демократия это везде. Это не только политика, это не только экономика, это еще и повседневность. Поэтому мы пытаемся учиться демократии в дискуссии, в умении слышать другого, в умении ставить задачи, каким-то образом их решать и так далее. Это целое поле. И вот, если семинар, если вы приходите, мы вместе пытаемся как-то на эту тему рассуждать и как-то вместе этому учиться. Спасибо. Дякую вялікі. Калі зноў ж такі няма гарячых пытанняў, гарячае пытанне гарыць? Ну, калі очень горит. Просто если это университет учит мышлению, есть ли в самом университете какие-то авторитеты, которые вот говорят, я умный, вокруг козлы. Я гений, вокруг быдло, и всегда. Вот есть, короче, такой преподаватель, или все преподаватели считают, что кто-то может их переговорить. Я имею в виду, считают ли преподаватели сами, что вот они истинно верхней высшей инстанции, вот они авторитеты, и они, короче, учат, и они главные. Или все главные одновременно, это как бы демократическое обучение. Каждый из присутствующих тоже учит, может быть, нет? Ну, и да, и нет. И да, и нет, потому что я уже дважды сослался на одного человека, да, понимаете? А во-вторых, есть и другие, которые могут всегда сказать ему, что он не прав. Поэтому и да, и нет. Вот у нас даже ученик такой, который ушел недавно, он вышел и сказал всем, что все неправы, да? Помните, это Лев Кредит, что ли, они только что ушел. У нас даже ученики такие, что вы хотите задавать? Дякую велике. Я запрашаю вас в своє місце. У нас насамрэч ўжо застаўся апошні крок да таго, каб ўсё ж такі паспрабаваць зразумець поўнасцю, што ж такое летучы універсітэт. Гэты апошні крок прэзентацыя адукацыйнай праграмы будзе, што там адбываецца спиной. Гэта прэзентацыя адукацыйнай праграмы Новага года, гэта зноў Тацяна Вадалажская, якая вам распавядзе, што чакае тых, хто прыйдзе да нас у гэтым годзе, пра што можна будзе даведацца. А я, напэўна, адсюль буду распавядаць. Я насамрэч думаю, што ўсё галоўнае ўжо распавядаю, галоўнае, што вы маглі пабачыць гэтых людзей, да якіх можна прыйсці вучыцца, ну, тым не менш, трошкі пра тое, што мы напланавалі і пра што трэба парупіцца да 10 кастрычніка. Мы уже тут казалі, што на сёння у нас ёсць як бы такіх два умоўных, даволі умоўных узроўня. Першы ўзровень гэта такія агульнауніверсітэцкія курсы, другі ўзровень уключае в сябе школу магістраў гульні, якія пачалі працаваць з мінулага года, і шэраг семінараў. Другі ўзровень гэта хутчэй проста больш такое адказнае стаўленне, гэта ўцягнутасць у пэўную рэгулярную працу, гэта больш вызначанасці, ну і гэтак далей. Першы ўзровень агульнауніверсітэцкія курсы, што будзе ў першым семестры, то бок што пачнецца ўвосень з кастрычніка, ну там, можа, з пачатку лістапада. Гэта ўвогуле ў гэтым годзе амаль усе курсы, можна сказаць, што гэта пэўны працяг. Хаця можна прыйсці і распачынаць з іх, але ўсе яны тым ці іншым чынам працягваюць тое, што было раней, таму у нас усё ёсць на відэа, можна яшчэ паглядзець тое, што было раней. Першы курс гэта курс Владимира Мацкевича, які працягвае сваю ўводзіную філасофію. У гэтым годзе ён будзе працаваць і разглядаць феномен індывідуальнасці ў мысленні. Другі курс таксама агульнауніверсітэцкі это Ігор Бабкоў, які вось некалькі гадоў чытаў курсы, якія былі звязаны з гісторыяй ідэі, гісторыяй беларускай думкі, а зараз гэта ўжо хутчэй курс, які прапануе інструмент для разумення тут і зараз, разумення сучаснасці нашага часу, і гэта ўводзіны ў посткаланіяльную тэорыю. І яшчэ адзін курс ці школа, зноў жа такая ўжо доўгая наша амаль такая сталая школа Ірыны Дубянецкай, якая працуе з Бібліяй, з фактычна галоўным нашым цывілізацыйным тэкстам, разбірае яго і даследуе разам з слухачамі. І таксама яшчэ ў першым семестры будзе два такіх курсы, якія прапануюць нам нашыя калегі, якія ўключаны ў летучы універсітэт, гэта беларуская філасофская прастора, гэта курс сацыяльнай тэорыі сучаснасці, які будзе весці Галіна Русецкая. Гэта зноў жа прапанова некалькіх інструментаў ці некалькіх падыходаў да разумення сучаснасці праз сацыяльную тэорыю. І яшчэ адзін курс, ён працяглы, гэта тэхнікі сімвалічнай інтэрпрэтацыі. У мінулым годзе пачынаў яго Павел Баркоўскі, ён распавядаў, ці яны разбіралі агульную герменевтыку, а ў гэтым годзе працягваць яго будзе Александр Сарна, і гэта будзе семіётыка. То бок гэта праца з сімвалічнымі тэкстамі, з сімваламі, з разуменнем, інтэрпрэтацыяй і гэтак далей. Другі семестр, то бок гэта пачнецца недзе з лютага. Гэтыя курсы, яны будуць такія. Першыя, гэта зноў жа такі ўжо сталы фармат, курс Міхала Немпадыстава, увогуле ён завецца D5, дызайн 5, і гэта ўжо пяты год, але ў гэтым годзе будзе трошкі па-іншаму. Звычайна Міхал проста разважаў пра пэўныя тэмы, пра стыль, пра вобраз, пра дызайн, пра разуменне традыцыі і гэтак далей. У гэтым годзе ён прапануе трохі змененую форму, бо часткова на некаторыя заняткі ён будзе запрашаць дызайнераў, і гэта будзе такі напаўсемінар, калі яны будуць разбіраць тое, што і як бачыцца менавіта паміж дызайнерамі, ну, як на вачах у слухачоў, з удзелам слухачоў, прынамсі вось гэтыя тэмы сучаснага дызайна, стыля і гэтак далей, разам з слухачамі. І яшчэ адзін курс, у нас аж трое там яго збіраецца весці, гэта правілы аналітыкі, дадзеныя і іх інтэрпрэтацыя. Гэты курс буду весці я, Андрэй Ягораў і Алена Барадачова. Гэта спроба, зноў мы ўжо спрабавалі вярнуцца да тэмы працы з дадзенымі, даследаванняў і тых метадалагічных правілаў, з якімі мы падыходзім да аналітыкі і працы з, асабліва зараз, з вялікімі дадзенымі, бо даволі шмат што завецца аналітыка і не з'яўляецца, даволі шмат памылак у тым, як мы працуем з вялікімі масівамі дадзеных, і гэта для тых, хто так ці інакш займаецца даследаваннямі і аналітыкай. І яшчэ два курса у другім семестры, гэта катэгорыі прынцыпы гістарычнага мыслення Ліліі Ілюшынай. Зноў жа тут будуць, як вы ўжо заўважылі, амаль паўсюль мы прапануем метады і падыходы працы з гісторыяй, працы з мінулым, і гэта такі філасофскі курс, дзе будуць разглядацца якраз эти два падыходы якраз да працы з мінулым. Гэта працягвае шэраг таксама гэтых курсаў, да гэтага у нас і Геннадзь Цыгановіч разважаў пра гэта, і Алесь Малянчук, вось гэтым разам Лілія Ілюшына. І яшчэ адзін курс Александр Сарны, гэта сучасныя метады і прынцыпы іх аналізу. Зразумела з назвы, што ён будзе звязаны з аналізам і разуменнем сучасных медый і таго, як з імі можна зараз працаваць. Гэта агульнауніверсітэцкія курсы, на іх можна і трэба запісвацца да 10 кастрычніка. Што там можна знайсці? Там можна знайсці сустрэчу, там можна знайсці мысляра ці пэўную асобу. Часта з іх сёння перад вамі праходзіла, ці вы можаце пазнаёміцца па тэкстах, ці проста наўпрост прыйсці. Гэта магчымасць дыялога па той тэме, якая прапануецца. Гэта магчымасць знайсці блізкіх, цікавых суразмоўцаў, калегаў і так далей. Гэта паглыбленне ў пэўную тэму, ну і гэта магчымасць праблематызацыі нейкіх новых сэнсаў і так далей. Што трэба для удзелу? Всё вельмі складана. Трэба, я ўжо казала, трэба ведаць, навошта вы ідзеце, што вы там будзеце рабіць, каб не прайшло это всё міма. Трэба вольны час, бо так ці інакш гэта час, гэта вечаровыя заняткі, гэта як мінімум раз на тыдзень, і трэба гэтаму прысвяціць пэўны час і ахвяраваць яго. Зразумела, што трэба мець пэўную адказнасць таго, што вы атрымаеце, ну і падаць заявку да 10 на сайце у нас. Семінар. Я ўжо казала, што гэта хутчэй такі, пэўнай меры другі ўзровень, то бок тое, на што трэба патраціць больш часу, больш увагі і гэтак далей. Вось Вячаслаў Бабровіч ужо прадставіў свой семінар, які звязаны з тэорыямі і практыкамі дэмакратыі. Гэта семінар ці дыскусійны клуб, які вось у такой дэмакратычнай форме разбірае тэорыі і практыкі дэмакратыі. Ужо колькі год Ну, я так думаю, што і надалей. Там ёсць сталыя удзельнікі, і, в прынцыпе, ва ўсіх семінарах вы ўваходзіце ўжо ў больш-менш такую сталую прастору. Яшчэ адзін семінар будуць весці Михаил Баярин і Ігор Куляков. Гэта семінар, які выйшаў з мінулагодняга курса майстэрні свамовы. Я думаю, што вы чулі і ведаеце, што гэта два санскрытолага і знаўцы мовы, і яны працуюць якраз па развіццю мовы, беларускай мовы мыслення. І гэта зноў жа ўжо такая пэўная група, якая вось будзе працягваць сваю працу, але да яе можна далучыцца. І яшчэ метадалагічны семінар, які існуе ўжо некалькі дзесяткаў год, які вядзем мы з Владимиром Мацкевичем, і гэта, ну, як бы, семінар супольнасці метадалагічнай. І ў гэтым годзе асноўная тэма гэта будзе схема мыслення і індывідуальнасць мыслення. І школа магістраў гульні, я тут не буду вельмі шмат пра гэта разважаць, таму што школу мы запусцілі ў мінулым годзе. Зноў жа мы планавалі нешта, мы планавалі, што гэтыя школы будуць працаваць 2,5 гады, яны так і будуць працаваць, я спадзяюся, і, магчыма, гэта будуць першыя нашыя выпускнікі. Пасля 2,5 гадоў, за гэтыя паўгады, якія прайшлі, там сфармаваліся ўжо свае невялічкія супольнасці са сваім стылем, са сваімі асаблівасцямі, са сваім стылем мыслення. Вось Ігор там ужо распавядаў, там недзе яны расслабляюцца, у метадалагічнай школе наадварот напружваюцца. Это 4 формы мыслення, 4 свае гульні у мысленні. Но у гэтым годзе, нягледзячы на то, што яны ўжо пачалі працаваць, в прынцыпе, пры вялікім жаданні можна да іх далучыцца. Я думаю, што вы пра іх зможаце прачытаць на сайце, а лепш паглядзець на іх кіраўнікоў і зразумець, чым яны займаюцца. Школа гісторыі ідэй, Ігор трошкі пра гэта распавёў. Гэта такая асалода ад мыслення і працы з ідэямі. Метадалагічная школа, гэта метадолагі вы нас таксама бачылі, вось Андрей Егоров, Владимир Мацкевич, якім пужалі апошні. Школа ВКЛ, яе кіруе Олег Дзярновіч, і яна працуе з гісторыяй, спадчынай і разуменнем яе сёння. І школа сацыяльнай філасофскай аналітыкі, з якой працуе беларуская філасофская прастора, якая, у сваю чаргу, школа працуе найбольш з тэкстамі, з разуменнем тэкстам, стварэннем тэкстам на сённяшнія актуальныя тэмы. Што можна знайсці ў школах? Ну, перш за ўсё, пэўную супольнасць, з якой разам вы можаце рабіць нейкую працу. Таму тут, вось я ўжо казала, гэта такі другі ўзровень, і калі не маеш разумення, што вам дакладна трэба, напэўна, у школу ісці няма патрэбы. Але так ці інакш, гэта, ну, абсалютна розныя досведы практыкі пабудовы сваёй траекторыі і магчымасць стварыць на сябе нейкую новую форму мыслення мысляроў. Для таго, каб патрапіць у школу, патрэбны амбіцыі, патрэбна установка думаць Беларусь і распрацоўваць на сябе нейкае практычнае мысленне, патрэбны вольны час, зноў жа, і гатоўнасць будаваць адукацыю і універсітэт праз сябе, бо гэтай школы гэта, ну, на сёння такі базавы элемент летучага універсітэта. Ну і зразумела, што для таго, каб патрапіць туды, трэба падаць заяўку і напісаць пэўны матывацыйны ліст, а потым пасля сумоўя з кіраўнікамі школы, магчыма, вы будзеце мець магчымасць далучыцца да школы. Важныя акалічнасці. Трэба падаць заяўку. Заняткі пачынаюцца з другой паловы кастрычніка, ну, вось тое, што было з першым семестрам. Заняткі праводзяцца ўвечары ўсе. Удзел бясплатны. Ну і дзякую за увагу. Пытанні, калі ёсць. Ці все ўжо стаміліся? Все уже стаміліся, уже 10 вечера. Мы обещали к 10 скончить. Да, я хотела всем подяковать. Вы хотели что-то сказать, да? А я уже хотела всем подяковать. Подяковать всем нашим выступоўцам за тое, што падзяліліся з намі сваім досведам разумення лятучага і жыцця ў гэтай лятучай прасторы. Падзякаваць вам всім, што вы датрымалі да 10, гэта складана. І мікрафон зноў не працуе. Вось, я Я насамрэч спадзяюсь, што вам стала троху больш зразумела, што такое летучы універсітэт, хто гэтыя людзі, якія робяць летучы універсітэт. Вы зацікавілись, і мы вас убачым у другой палове кастрычніка ўжо не тут, а на нашай прасторы, на нашым падворку. Вось, прыходзьце, записывайтесь, будзем рады бачыць. Дзякую. Дзякую.